Адкуль бяруцца літары? І для чаго яны нам увогуле? Слушна, для таго, каб запісваць гукі, і каб потым мы маглі іх правільна прачытаць і вымавіць. У беларускім альфабеце звычайна налічваюць 32 літары, але ў класычнай традыцыі ёсць яшчэ адна літара, якую можна карыстаць факультатыўна. Дарэчы, напішыце ў каментарах, ці трэба рабіць асобны выпуск пра класічны правапіс і Тарашкевіцу. З аднаго боку, тэма была ўжо досыць добра раскрыта, але з другога боку, бальшыня беларусаў нічога не чула пра гэта. Вось як вы прачытаеце гэтае слово? Для некаторых будзе неспадзеўкаю, што беларуская мова мае не толькі гук «г», які яшчэ называюць фрыкатыўным, але і выбухны «ге», а слова чытаецца «гергетаць». І, дарэчы, класічным правапісам яно будзе пісацца вось так. Гергетаць значыць гагатаць або гаварыць на незразумелай мове. Можа быць, напісанне з такой асаблівай літарай дапамагло бы вам правільна вымавіць слова. Але мяне цікавіць іншае. Чаму ў школах нам ніхто не расказвае, што беларусы не толькі гэкаюць? Няўжо гэта такі няважны нюанс, пра які можна не гаварыць? Сёння мы паспрабуем запоўніць гэты прабел. Разбяромся, адкуль у беларускай мове ўзяўся выбухны «г», у якіх выпадках ён вымаўляецца, і ў канцы я выкажу думку, ці патрэбная нам асобная літара для таго, каб пазначаць гэты гук. Калі ласка, не стаўце гэтаму відэа лайкі, бо лайкі — гэта сваркі, а я не хачу з вамі лаяцца. Так што проста ўпадабайце гэтае відэа і жывеце ў міры. Дзякуй. Цікава, што розніць «г» і «г» спрабавалі яшчэ ў старабеларускай мове. У рознага роду пазычаннях карысталі спалучэнне «кг», «гк» ці проста «к» для абазначэння выбухнога гука. Вось прыкладам так запісвалася слова «ганак». Заснавальнік беларускага навуковага мовазнаўства і літаратуразнаўства Яўхім Карскі пісаў: «Г» беларусы вымаўлялі спрадвеку. Ужо ў самых старых пісаных памятках, калі перадавалі чужаземныя словы з «г», то ўжывалі літару «г». Гелена – герб. З другога боку, чужаземныя «г» перадавалі дзвюма літарамі «кг». Скіргайла – Глорія. Гэтак ужо больш за 6 стагоддзяў таму нашыя продкі пачалі адрозніваць на пісьме «г» і «ге». Асобная літара «г» прыйшла да нас з візантыйскага грэцкага курсіву. Там гэта быў варыянт напісання літары «гамма». Яе пачалі выкарыстоўваць яшчэ ў канцы 16-га, пачатку 17-га стагоддзяў. У сваёй граматыцы 1619 году Мелецій Сматрыцкі пісаў, што літары «г», «ф», «ксі», «псі» і «тета» былі запазычаныя з грэцкай мовы, а таксама з некаторых абрэйскіх і лацінскіх словаў. Цікава, што ў 18 стагоддзі нават у расейскай мове мовазнавец Трацякоўскі прапаноўваў пакінуць «г» для мяккага гуку, а для выбухнога цвёрдага прапаноўваў увесці літару, которую ён называў «голь». Многія з вас ведаюць літару «г» з украінскай мовы. Яна ўпершыню з'явілася ў украінскім друку ў 19 стагоддзі, спачатку ў Аўстрыі-Вугоршчыне. Тады украінцы спрачаліся, што карыстаць «г» з рыскай, «кг» ці лацінская «г». У выніку замацаваўся варыянт кірылічнага «г» з рыскай, і тэксты з гэтай літарай пачалі друкаваць з 1905 году пры расійскай імперыі. Але ўжо ў 1933 годзе савецкая рэформа скасавала гэтую літару. Тым не менш, украінская дыяспара працягвала выкарыстоўваць «г» у сваіх выданнях і навуковых працах, а ў 90-м годзе яна вярнулася і ў афіцыйны украінскі альфабет. А як было ў нас? У 1895 годзе даследнік і мовазнаўца Александр Ельскі прапануе ўвесці новую літару для фрыкатыўнага гука «г».
каб адрозніваць яго ад выбухнога. Ён прыдумаў знак літару «Г» з невялікай дужкай уверсе. Аднак гэтая прапанова не прыжылася. У 1911 годзе этнограф і фальклорыст Александр Сершпутоўскі прапаноўвае адрозніваць ужо выбухны гук і якраз той самай літарай, якую мы ведаем «Г» з крэскай уверсе. Але на практыцы ў літаратуры яе пачалі выкарыстоўваць яшчэ раней. Напрыклад, у зборніку «Жалейка» Янкі Купалы ў 1908 годзе, або у першым чытанні для дзетак беларусаў «Цёткі» ў 1906 годзе. А пазней «Г» трапіла і ў альфабет, зацверджаны ў першай нарматыўнай граматыцы беларускай мовы, якую стварыў Браніслаў Тарашкевіч. Гэтая граматыка выйшла ў двух варыянтах – лацінкаю і кірыліцаю. Дарэчы, паглядзеце выпуск пра лацінку. І вось у лацінцы таксама ёсць дзве асобныя літары «Г» выбухны і «Г» фрыкатыўны. У савецкай змене правапісу 1933 году, вядома, літару «Г» прыбралі. Але тут мы адрозніваемся ад украінцаў тым, што па атрыманні незалежнасці выбухны «Г» не вярнуўся ў афіцыйны альфабет. Нягледзячы на гэта, незалежныя мовазнаўцы ў 2005 годзе стварылі сучасную нармалізацыю класічнага правапісу, дзе ёсць літара «Г», хоць і пазначана як факультатыўная. Стой, хлопче, што ў цябе ў руках? Беларускі альфабет. Асцярожна пакладзі на зямлю. Я выклікаю сапэраў. Навошта? Там жа «Г» выбухны. Што? О боже! Так, хутчэй прыязджайце, тут выбухны «Г». Так, спакойна, адыдзеце на бяспечную адлегласць. Паглядзім, што тут у вас. Спадарства, на што вы мяне выклікалі? Гэта ж наркамаўка. З вас 300 рублёў за беспадстаўны выклік. Калі жа выбухны «Г» павінен вымаўляцца, а таксама пісацца, калі вы карыстаецеся класічным правапісам. Паводле нормы гук «Г» абавязкова вымаўляецца пасля «з», «ж», «дз», «дж» у каранёвых спалучэннях. Прыкладам, абрызглы, азглець, бразгаць, возгры, вэцгаць, джгаць, джгір, лузга, мазгі, мызгаць, нязграбны, плявузгаць, розгі. У гукаперайманнях брэнгаць, га-га-га, гергетаць. У астатніх выпадках трэба проста запомніць: агрэст, газа, галёшы, ганак, гантэль, гарсет, гвалт, гмах, гонта, грунт, гус, гузік, гуля, джыга, джыгіт, макерка, нягеглы, смарагд, хвіга, цуглі, цэгла, швагер і іншыя. У нармалізацыі класічнага правапісу пазначана, што ў іншамоўных уласных назовах, дзе гучыць выбухны «Г», там яго можна і пісаць: Газа, Гамбія, Гібралтар, Арлінгтон. Важна яшчэ адзначыць, што гук выбухны «Г» вымаўляецца таксама і пры азванчэнні «К». Вялікдзень, якбы, анекдот, вакзал, нокдаун, Макдональдс, экзамен, эксгумацыя. Памятаеце, у Беларусі быў калісьці такі Макдональдс? Чаму ж выбухны «Г» часта ігнаруюць сучасныя носьбіты? На маю думку, праблема ў першую чаргу ў адукацыі і ў школьнай праграме. Нас жа ў школе вучаць спачатку, што як чуецца, так і пішацца. Але потым не расказваюць, што беларусы не толькі гэкаюць, але і гекаюць. І пакаленне за пакаленнем дзеці вымаўляюць так, як пішацца, то бо паўсюль «Г». У выніку з часам мы ўсё менш і менш у беларускім маўленні чуем выбухны «Г». Многія людзі ўвогуле ўважаюць, што ў беларускай мове не можа існаваць такога гука. Але як не можа, калі нашыя продкі з 14 стагоддзя пазначаюць яго на пісьме? Нехта можа сказаць: ну і што, навошта нам гэты гук і пагатоў асобная літара, калі выпадкаў ужывання яе не так шмат? Ну, першае, існуе не так ужо і мала слоў з гэтым гукам. Гэта не адзінкавыя выпадкі, пра гэта я казаў раней. Другое, у беларускай мове сустракаюцца прыклады, калі ад гука «Г» можа залежыць сэнс слова. Ну і пагатоў, калі літара і гук
ужо існуюць некалькі стагоддзяў, калі людзі працягваюць ужываць гук, пісаць літару, нягледзячы на змены ў правапісе, нягледзячы на ігнараванне ў навучальных установах, можа, ўрэшце варта прызнаць, што літара Г ўсё ж мае права на існаванне ў беларускай мове. А што вы думаеце на гэтую тэму? Каментатар, што напіша самы цікавы і адначасна разгорнуты каментар пра выбухны Г, дастане мажлівасць трапіць у наш закрыты чат спонсараў канала. А пад мінулым выпускам пра лаянку перамог каментатар Максім Гарадзенскі. Калі ласка, напішы нам на пошту або мне ў Інстаграм, і я дадам цябе ў чат. А з вами быў Ілля Сіўцоў, і на пачатку было слова. Не забывайце гекаць. Перадаю дзякуй за падтрымку каналу Івану Бахціну, Валерыю Чадовічу, Вячы, Ганні Марыю, Владзіславу Лапко, Дмітрыю Судніку, Эліс, Cat No. 3, Даніілу Вашкевічу, Мова Неўрова, Тэхнадзік Хакерспейс, назвы не будзе, Паўлу Табораву, Міхаілу, Жанні Гаравенка, Крысціне Кавалеўскай, Сергіусу, Вяча Мэй, Наташы, Ай, прачытайце і ластаўцы. Каб трапіць у наступнае відэа, падтрымай канал на Патрыёне ці Buy Me a Coffee.